Вітаем сябры ў жывым эфіры летняя раніца з Белсатам і мы, Катерина Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння ўжо субота, 18 ліпеня, і трэба ведаць, што ў 64-м годзе нашай новай эры і ў гэты дзень згарэў Рым. А ў 1918 годзе нарадзіўся Нельсан Мандела. А яшчэ ў 1985 годзе была створана найпапулярнейшая гульня, інтэлектуальная гульня Тетрис. З чаго бы інтэлектуальная? Гэта не ў кантру ганяць, Катя, гэта Тетрис. Ну і ў гэты дзень мы ўжо з сумам разумеем, што палова лета прайшла. Таму, калі ласачка, Дзяніс, калі ласачка, нашыя гледачы, спяшайцеся насыціць сваё жыццё летнімі ўраджаннямі. І, канечне, глядзіце раніцу з Белсатам, але яе глядзіце і зімой, і восенню. А вось у пятніцу ва ўрочышчы Борык каля гарадка ў Падляшскім ваяводстве непадалёку мяжы з Беларусю пачаўся ўжо традыцыйны, які ён там уже беларускі фестываль Тутака. Вось. І тамака працуе наш калега Андрэй Сульжыц, ён неўзабаве уключыцца ў прамы эфір і распавядзе нам, што там адбываецца, як людзі сябе адчуваюць у раніцу на Тутацы. І зараз самы час задаць галоўнае пытанне раніцы. Якую падзею гэтага лета менавіта вы назвалі б галоўнай у вашым жыцці? Галоўнай для сябе, зразумела. Пішыце, калі ласка, адказы ў каментарах пад гэтай трансляцыяй на Белсат Лайв і ставце ўжо падабайкі нам, каб мы ўсе разам гэтай раніцы былі больш бадзёрамі. А мы яшчэ вось праз некалькі хвілінаў абмяркуем з экспертам, ці набліжаецца канчэнне вайны. Ну, гэта ўсё такія цяжкія тэмы, але зараз давайте паглядзім, што такое балістычная кааліцыя, каб вы зразумелі размову, якая чакае нас наперадзе. Смяротны дождж з балістычных ракет больш не будзе галоўнай зброяй Крамля. У Парыжы Украіна разам з 9 краінамі Еўропы стварыла антыбалістычную кааліцыю. Іх мэта за бліжэйшы год запусціць сумесную сістэму супрацьракетнай абароны «Фрэя». Чаму гэта адбываецца менавіта цяпер у 2026-м? Сёлета эфектыўнасць перахопу складаных расійскіх ракет ва ўкраіне моцна знізілася праз недахоп старых заходніх сістэм. Новы праект павінен аб'яднаць еўрапейскія грошы, навуку і унікальны ўкраінскі баявы досвед. Для Кіева гэта не проста надзея закрыць неба, гэта шанец на заканчэнне вайны. Як тлумачыць Уладзімір Зеленскі, балістычныя ракеты – гэта апошні сур'ёзны аргумент Пуціна. І калі яны змогуць іх эфектыўна збіваць, Крамлю проста давядзецца садзіцца за стол перамоваў. Акрамя таго, Украіна тут выступае не як бедны сваяк, а як паўнавартасны распрацоўнік. Украінскія абаронныя кампаніі ўжо ствараюць уласныя ракеты-перахопнікі для агульнаеўрапейскага шчыта. А вось для Беларусі сітуацыя выглядае зусім інакш. Нашая краіна апынулася па другі бок гэтага шчыта. Лукашэнкаўскі рэжым, які дазволіў Расіі размясціць у Беларусі ракеты «Іскандэр» і ядравую зброю, страчвае свой галоўны козыр. Любая спроба пусціць ракеты ў бок Кіева ці Варшавы будзе імгненна нейтралізаваная суседзямі. Шантаж больш не працуе. Для звычайных беларусаў гэта сігнал, што суседзі пачынаюць будаваць жалезабетонную сцяну ад ваеннага вар'яцтва Расіі. Калі Крэмль вырашыць выкарыстаць Беларусь як плацдарм для новых атак, адказ будзе высокатэхналагічным і імгненным. Эпоха ракетнай беспакаранасці Крамля выглядае, што падыходзіць да свайго завяршэння. Еўропа аб'ядноўвае неба, і гэта новая добрая рэальнасць. А з намі тым часам на сувязі Александр Каваленка, вайсковы палітычны аглядальнік групы інфармацыйны спротыў. Александр, вітаем. Доброго ранку. Вы нас чуеце. Дзякуй вялікі, што пагадзіліся з намі сустрэцца гэтай раніцай. Што, перш за ўсё, што уяўляе сабой тая самая антыбалістычная кааліцыя? І чаму менавіта антыбалістычная? Чаму балістыка зараз гэта так важна, антыбалістыка? Балістика – це найскладніша балістична ракета, це найскладніша ракета за алгоритмами перехоплення. Саме тому з ними є великі проблеми у України, країни, яка не мала відповідних систем протиповітряної оборони,
які б дозволяли ефективно перехоплювати балістику. На сьогодні єдині системи, які є у країн Заходу, які можуть це робити, це ЗРК «Петріот», а також ЗРК «Семпті» франко-італійська, яка має останні модифікації ракет Астер-30 B1NT. Ну, її так називають скорочено «Бінт». І саме ці ракети і перехоплюють балістику максимально ефективно. Для «Петріотів» це ракети ПАК-3. І проблема полягає у тому, що як самі ЗРК «Петріот» СМТ, так і ракети до них, вони виробляються досить повільно. В свою чергу Російська Федерація, вона значно збільшила та масштабувала виробництво балістичних ракет. На сьогодні тільки модифікація 9М723 ОТРК «Іскандер-М», вони виробляються в кількості 3 одиниці готової продукції на добу. Тобто на рік це більш 1000 ракет. І це не рахуючи «Кинжали», це не рахуючи 3М22 «Циркон», це не рахуючи Х-22-32, які також мають аеробалістичні і балістичні властивості. Тому, відповідно, балістика стає викликом не тільки для України, яка постійно опиняється під терором ударів цих ракет, але і для Європи і всього західного світу. Що ж до коаліції, то Україна за цей час розробила свою антибалістичну ракету. Це якраз ракета Firepoint 7X. І вона базується на концепції радянської 5В-55 до комплексу С-300, але останні модифікації комплексу С-300 перед самим розпадом Радянського Союзу, вони якраз і були модернізовані настільки, щоб перехоплювати балістику. В ракету 5В-55 якраз закладувалася ця база, що в подальшому її можна розвивати до рівня перехоплення балістики. Але всі ці комплекси після розпаду Радянського Союзу залишились саме у Росії. А саму ракету використали зараз знову ж таки інтеграцію в неї західних технологій, власних розробок. І за основною ідеєю вона може перехоплювати балістику. Але є нюанс. У нас нема повного складу ось того лего, який треба зібрати, назвемо це так. А кожний пазл, радіолокаційна система, радарна система, системи фіксації супроводження, знищення цілі, генератори, командні пункти, тобто великий обсяг різного обладнання, якого в нас нема в наявності. Але є у наших партнерів: Швеція, Данія, Франція, Італія. І безпосередньо ця коаліція не тільки інвестує в розвиток проекту «Фрея», а і в майбутньому також має намір її використовувати, а і безпосередньо приймає участь в тому, щоб зібрати це лего і повноцінно спочатку випробовувати цю ракету, а потім вже масштабувати її виробництво і застосування. То бок мы можем казаць, што калі ўсё спрацуе, што неба над Украінай будзе закрыта цалкам, ці не? Ці неяк толькі кропкава? Це питання часу, тому що виробництво, щоб масштабувати настільки, щоб закрити, наприклад, усі міста-мільйонники, треба відповідне масштабування виробництва. Це швидко зробити буде неможливо. Але на першому етапі це як мінімум вихід на самозабезпечення в цій категорії. Бо Україна зараз отримала ліцензію, отримає ліцензію на виробництво ПАК-3, як обіцяв Дональд Трамп, уже отримує, і це підтверджено, ліцензію на виробництво ракет Астер до СМПТ. Відповідно, в нас є декілька категорій, які ми поступово зможемо нарощувати через деякий час виробництво і закривати цю необхідність по закриттю повітряного простору. А «Фрея» буде вже доповнювати ті локації, де не вистачає або боєкомплекту, або де взагалі відсутні зенітно-ракетні комплекси. Але на все це, на жаль, потрібен час, і це як мінімум від півроку до року. Добра, што датычыцца Дональда Трампу, вы казалі, ён абяцаў, але ж, мне падаецца, ніякіх дамоў яшчэ падпісана не было. Гэта абяцанка такая. Абяцанка, цацанка ад Дональда Трампа, як мы ведаем, Дональд Трамп мастак рабіць такія вось абяцанкі. Так, це була саме вусна обіцянка, але вона була зроблена офіційно під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським на 36-му саміті НАТО в Анкарі. І можна сказати, що він про це прилюдно сказав.
якщо почне від цього відмовлятися, ну це черговий репутаційний удар по Дональду Трампу, що не дуже добре зіграє не стільки вже на і без того його один з найнижчих рейтингів в сучасній історії президентів США, а й повпливає на рейтинги республіканської партії. А їм зараз треба якраз думати про те, щоб якраз долучати, повертати до себе електорат, а не відштовхувати черговими діями президента. Тому тут є відповідно на нього вже внутрішньо навіть політичний тиск. А ці може тады гэтая кааліцыя наблізіць сапраўды канец вайны? Ці можа гэта стаць такім крокам пераломным? Ці гэта ўсё ж такі пакуль прастрымліванне Расіі? На жаль, цей процес припинення війни, він залежить не тільки від того, наскільки буде захищена Україна. Для Путіна масштабування терору проти України, воно є невід'ємною стратегічною метою всього вторгнення. Тобто, окрім військових задач, виконуються і задачі щодо терору цивільного населення. Такий собі супровід самих військових операцій. Тому це в першу чергу про оборону, про захист. А чи наблизиться кінець війни? Він його, скажімо так, зробить менш витратним в питаннях людських жертв. Саме захист цивільного населення мінімізує той геноцид, який зараз створюють російські ракетні удари по українським містам. А от наближення кінця війни, воно відбувається якраз на полі бою в першу чергу. Нас, зразумела, цікавіць таксама ўдзел Беларусі, бо шмат ідзе гаворкі пра тое, што Беларусь прадастаўляе сваю тэрыторыю, інфраструктуру для расійскіх вайсковых, ну, напрыклад, тыя ж і транслятары, якія пасля ультыматуму Зеленскага былі адключонымі, і таксама, ну, ракетныя комплексы і іх размяшчэнні. Ці Беларусь зараз сапраўды вялікая пагроза балістычных удараў па ўкраіне, і ці зменіцца з надыходам гэтай кааліцыі, працы гэтай кааліцыі, скараціцца ли роля Беларусі ў гэтых ударах па Україні? Якщо з території Білорусі буде нанесено удар по території України, буде відповідь одразу. І це не буде 2022 рік, коли достатньо стримана і толерантно Україна відносилась до того, що з території Білорусі відбувалася агресія російських військ. Обстріли і удари задіяні були і також оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М», задіювалася авіація і так далі. Повітряний простір постійно використовується для ударів по території України. А якщо це відбудеться зараз, то буде відповідь. І це дуже добре розуміє як Лукашенко. В першу чергу зараз не як майданчик для розміщення своїх військ. Він використовує Білорусь для легалізації контрабандної продукції, а також подвійного призначення продукції, в першу чергу з Китаю. Він зацікавлений в цьому. Російська військова техніка ремонтується, розконсервовується на підприємствах Білорусі. Підприємства Білорусі військово-промислового комплексу компенсують Росії нестачу того чи іншого технологічної компоненти для виробництва вже своєї зброї. Через Білорусь проходять різні товари, ну знову ж таки, такі, починаючи від хімічної індустрії, від різних хімічних речовин, які використовуються при вибухівках, і до станків, мікрочіпів, мікросхем, які відправляються через Китай, легалізуються на території Білорусі, а потім після цієї легалізації вже йдуть до Росії. І як Лукашенко, так і Путін, вони розуміють, якщо Білорусь безпосередньо фізично почне загрожувати Україні, всі ці ланцюжки, всі ці підприємства, всі ці транзитні вузла, всі ці центри накопичування відповідної продукції, вони є в листі у Роберта Броуді Мадяра. І ці 500 цілей, вони будуть відпрацьовані. Зразумела, як кажуць, міндальнічаць ніхто ўжо не будзе. Глядзіце, балістыка і антыбалістыка. Беларусь знаходзіцца дзесьці паміж вось балістыкай і антыбалістыкай. Ці не пасыпяцца аскепкі, абломкі на головы беларусаў? Вось яшчэ такое пытанне. Як гэта працуе? Як і калі пачнуць збіваць?
Удари по Києву, Київській області, вони наносяться в першу чергу з Брянської області. Це основна локація для нанесення ударів. І, в принципі, територію Білорусі вони не пролітають. Тобто балістична ракета не проходить над територією Білорусі. Безпосередньо вже до самої столиці України, десь приблизно до 200 кілометрів, в залежності від того, від якої ділянки кордону рахувати, де відбувається перетинання кордону. Тому якщо ми говоримо про траєкторії польоту з Брянської області, збиття будуть відбуватися переважно над територією України. Це або Київська область, або Чернігівська область. Не виключаю навіть такого варіанту, але це дуже небезпечно для самих перехоплень пускових установок, що вони можуть розміщуватися максимально близько до території Російської Федерації. Але переважно найвразливіший момент, коли можна перехопити балістику, це, на жаль, якраз коли вона заходить на ціль. От коли ракета вже її остання фаза польоту, це заходження на ціль. Вона найбільш в даний момент вразлива, тому збивається якраз над територією в радіусі 10-20 кілометрів від самої цілі. Переважно це будуть збиття на... Так. Не чуємо ми. Будуть збиття на території України. Так, дякую за повтор. У нас такі по сигналу були помилочки. Ці, магчыма, ну, зразумела, што мы ўсе думаем пра сканчанне вайны, пра тое, як будзе выглядаць рэгіён. Шмат краінаў думаюць пра то, хто будзе ворагам, а хто будзе часткай вось гэтай такой дэмакратычнай ці натаўскай, ці проста нармалёвых краінаў. Ці магчыма, каб дэмакратычная Беларусь, на якую мы ўсе спадзяемся калісьці, каб яна стала таксама часткай гэтага нармалёвай, гэтай балістычнай кааліцыі, гэтай гарантыі бяспекі ў рэгіёне. І ці магчыма бяспека ў нашым рэгіёне без нармалёвага стана Беларусі, дэмакратызацыі, напрыклад, Беларусі? Якщо паде режим Лукашенка, безумовно. Якщо паде режим Лукашенка і демократичний шлях розвитку, то так, безумовно, тим більше, що ми бачимо зараз зближення Офісу президента України з президенткою Білорусі у вигнанні пані Тихановською. І, відповідно, це зближення, воно позитивно буде впливати в подальшому в розвиток двосторонніх відносин між які не згодні з режимом Лукашенка і, на жаль, зараз змушені знаходитися за межами своєї країни і Україною. Тобто для нас ми зацікавлені саме в цьому. До речі, такі контакти, вони відбуваються зараз з боку України з багатьма представниками опозиції у вигнанні. Наприклад, якщо навіть говоримо про таку далеку країну, як Іран, у нас також налагоджені контакти з опозицією, з Резею Пехлеві, який є наслідним принцем Ірану. І це якраз дуже важливий етап політики, яку зараз розвиває Україна стосовно щодо таких опозиційних осередків за межами країн, які, на жаль, нам на сьогодні не є дружніми. Дякую вялікі, Александр. І не магу не запытаць яшчэ одно невялічкае пытанне, караценькі такі, калі ласка, адказ. Мабыць, у вас ёсць нейкія інсайды. Калі у Украіны балістыка, з антыбалістыкай ўсё зразумела, балістыка ў Украіны калі з'явіцца? Я думаю, що якщо ми говоримо саме про повноцінне вже застосування, бойове застосування, ми побачимо балістику. По-перше, це відбудеться в цьому році, а далі це виключно вже тема прогнозування. Прогнозування – це невдячне взагалі така собі річ, але за темпами виробництва, які ми можемо зараз спостерігати, я не здивуюся, якщо офіційно балістичні удари вже відбудуться по території Росії між кінцем серпня і початком вересня.
Ох, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Дякую, вялікі Александр. У жывым эфіры раніцы з Белсатам быў ваенна-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны спротив» Александр Коваленко. Дякую. Мы ж ідзем далей, і учора пачаўся беларускі фестываль «Тутака». Праз 2 хвіліны чакаем у жывым эфіры Андрэя Сульжыца прама з месца падзеі. Ну а пакуль раскажам трошкі гісторыі гэтай выбітнай падзеі. Для тысяч беларусаў, якіх лёс раскідаў па розных кутках свету, гэтая лясная паляна ля ўрочышча Борык на некалькі дзён стане месцам, дзе не проста змагаюцца за волю, а паўнавартасна жывуць у ёй і ствараюць краіну сваіх мар. Тут разгорнецца чарговы фестываль «Тутака», які сёлета праходзіць пад вельмі глыбокім і важным лозунгам «Свабодныя». Каб зразумець магію гэтага месца, трэба адматаць час назад, у далёкі 90-й год. Менавіта тады беларускае аб'яднанне студэнтаў у Польшчы вырашыла зладзіць нешта зусім новае і смелае. Фестываль музыкі маладой Беларусі, які ўсе пакаленні беларусаў ведаюць як легендарнае басовішча. Фэст праходзіў штолета з 90-го па 2019 год і стаў сапраўднай музычнай легендай. Менавіта тут, у Борыку, сталелі і заваёўвалі сэрцы культавыя гурты ад Мроі і НРМ да Крамы і Уліс. Для маладых людзей з Беларусі гэта быў першы досвед сапраўднай еўрапейскай свабоды, без ідэалагічнага ціску і цэнзуры. Сюды ехалі з намётамі, аўтаспынам, спалі пад зорным небам і спявалі да раніцы. У 2019 годзе арганізатары прынялі рашэнне закрыць праект. Правесці юбілейнае 30-е па ліку басовішча і паставіць прыгожую кропку. Эпоха сышла, але патрэба ў месцы сілы нікуды не знікла. Паўза была нядоўгай. Пасля падзей 2020 году, калі беларускае грамадства перажыло каласальнае абуджэнне, стала відавочна. Нам жыццёва неабходная новая пляцоўка для яднання. Так, у 2021 годзе на той самай культавай паляне стартаваў першы фестываль абуджаных «Тутака». Арганізатары збераглі геній месца, але зрабілі фармат больш сучасным і рознабаковым. Калі басовішча было пераважна пра рок-музыку і пратэсны драйв, то «Тутака» – гэта прастора для шырокага спектру незалежнай культуры. І вось зараз з намі на сувязі Андрэй Сульжыц, які прама цяпер знаходзіцца на фестывалі «Тутака». Андрэй, прывітанне. Прывітанне, дарагі Дзеніс, прывітанне, Катенька, вітаю вас, шановныя гледачы. Прывітанне. Ну што, распавядаю вам. Так, што адбывалася? Чуем, давай, працягвай. Пачнем з таго, што адбываецца цяпер. Просто зараз мы з вами на Тутацы, на легендарныя паляне Борык, дзе, як вы можаце пабачыць, яшчэ зусім нікога няма. Хіба такой цішыні на фестывалі «Тутака» яшчэ за мінулыя сотні не было. Мы тут разам з аператарам нашым сустрэлі світанак і пакуль што не сустрэлі амаль што ніводнага чалавека. Але спадзяюся, вот ужо літаральна праз хвіліны адкрываюцца кропкі з харчаваннем і ўжо паціху людзі з намётавага мястэчка, яно там далёка за гарызонтам, вы яго можаце пабачыць, людзі адтуль ужо пачнуць прачынацца і пайдуць за першай ранішняй кавай. Трошки распавядзем пра тое, што было ўчора. Па-першае, гэта ўжо 6-й запар фестываль, і сёлета фэст, ясна, як і кожны год, становіцца ўсё больш маштабным і разнастайным. Вось, да прыкладу, адна са зменаў, з галоўных зменаў гэтага фестывалю, за што часта крытыкавалі арганізатараў, стаў платны ўваход для дзяцей і для дарослых асобаў больш за 65 гадоў. Уваход дасюль вольны, а вось, прынамсі для мяне, ён каштуе па беларускіх мерках прыкладна 120 рублёў за 3 дні фестывалю. Але арганізатары нам патлумачылі, што гэта вельмі важная справа, у тым плане, што гэта будзе вельмі добра платныя квіткі, як для самога фестывалю, ён зможа развівацца далей, гэтак і для яго наведнікаў. І вось, што нам на гэты конт распавёў арганізатар Павел Станкевич, які неаднаразова быў у нас на раніцы. Давайте, калі ласка, паслухаем, што ён нам сказаў. І дзякуючы таму у нас з'явіўся стратэгічны партнёр. І гэтым стратэгічным партнёрам вось усе вы, якія купілі квіткі. І гэта вельмі важна, каб мы, як грамадства, разумелі адказнасць за тое, як мы будуем сваю культуру, як мы яе падтрымліваем. І гэта такая даволі лёгкая цэгелка, у якую можна проста заплаціць, і дзякуючы таму фестываль будзе надалей развівацца. А калі вы не хочаце плаціць, мы так заўсёды запрашаем у каманду валанцёраў, бо працы ёсць шмат.
Адразу хочу сказаць, што на колькасці наведнікаў хіба вот калі так акінуць вокам, то гэта ніяк не сказалася. Народу было вельмі шмат, і да самага вечара людзі пад'язджалі, і яшчэ больш людзей прыедзе сёння, або лайнап сённяшняга вечара, про які я распавяду троху пазней, дужа шырокі, дужа класны, і это будзе проста файная музыка, файны час для ўсіх, хто сюды ўсё-таки даедзе, куды сюды я вас, дарэчы, всіх і запрашаю, яшчэ ёсць час сюды прыехаць. Трошкі пра іншае, што адбывалася на фестывалі. Кожны дзень, вот літаральна праз некалькі хвілінаў распачнецца, і да самай ночы будуць праходзіць майстар-класы рознага кшталту лекцыі. І асобна адзначу, што тут вельмі шмат розных крамкаў, кірмашоў з рознай беларускай сімволікай і гэтак далей. Вось у адным з такіх месцаў мы сустрэлі Насту Базар, праваабаронцу, якая троху перакваліфікавалася і прыдумала, зрабіла файныя цішоткі, і іх цяпер прадае, пра гэта мы распавядзем пазней. А таксама мы сустрэлі Ганну Федаронак. І вось навіна ў тым, што вось в гэтых месцах, дзе яна прадае беларускія сувеніры, все грошы, заробленыя там, пойдуць на дабрачынную дзейнасць, а менавіта гэтыя грошы дастануцца шэлтару для беларусаў у Варшаве. Давайте вот паслухаем, што нам распавяла Ганна Федаронак. Літаральна 20 секунд вашай увагі. Для шэлтара для беларускіх палітвязней. Мы наш фонд зрабілі амаль што ўсё тут зроблена рукамі нашымі і рукамі нашых жыхароў, і мы збіраем, мы ўсё гэта не прадаём, а мяняем на данаты, збіраем так вот грошы для шэлтара. Мы тут на фестывалі не толькі пілі кавку і елі шашлыкі, але яшчэ мы наведвалі лекцыі, такім чынам акультурывались трошкі, наколькі гэта маглі зрабіць. Да прыкладу, мы пабывалі на лекцыі Інстытуту бяспекавых даследаванняў імя Касцюшкі, і там размаўлялі з Вадзімам Мажэйкам. Ён нам распавядаў пра тое, пра даволі балючае пытанне, колькі ўсё-ткі беларусаў пакінула радзіму пасля 2020 года і на сёння. Яны падлічылі. Давайте вось паслухаем, што нам сказаў Вадзім Мажэйка. Агульная лічба, да якой мы праходзім, гэта 480 тысяч грамадзянаў Беларусі, якія доўгатэрмінова жывуць у краінах Рады Еўропы. Гэта не толькі 380 тысяч тых, хто мае від на жыхарства зараз у Еўразвязе, але таксама тых, хто жыве ў іншых краінах Рады Еўропы, напрыклад, ва Ўкраіне ці Грузіі. Яшчэ таксама да вось гэтай лічбы ў 480 тысячаў варта дадаць, напэўна, беларусаў, якія з'ехалі па-за краіны Рады Еўропы, у тую ж Расею, або, не ведаю, Аргентыну, у краіны Латынскай Амерыкі і іншае. А цяпер пра пазітыўнае. Сёння толькі другі дзень фестывалю, і то, які гэта другі дзень, гэта толькі самая раніца, самы пачатак, яшчэ ніводнай атракцыі не распачалося, усё яшчэ наперадзе, і пра ўсё гэта я вам распавяду пазней. Дарагія калегі, вам слова або пытанні, пажаданні. Адное толькі пажаданне: асцярожна з кавай там, з кавуськай, вось гэтай асцярожна. Ты нам яшчэ заўтра патрэбны у эфіры таксама. Мы яшчэ пабачым нашых Андрушу. Я вас не чую, я вас не чую. Добра. Пайшоў адпачываць і працаваць таксама. Гэта быў наш Андрэй Сульжац. Я нагадаю, што пытанне нашай раніцы, якое цікавіць нас, і я разумею, што і Андруш нашу, назавіце галоўную падзею гэтага лета. Гэта можа быць ваша нешта асабістае, гэта можа быць нейкая імпрэза, гэта можа быць тое, што вы запланавалі, што вас абавязкова парадуе. Калі ласка, пішыце ў каментарах і стаўце падабайкі, калі у вас ёсць супер падабайка, як там вось гэта супер лайк, экстра лайк націсніце. Хочацца паглядзець, як яна працуе. А ты кожны раз, як першы раз на гэта рэагуеш. Пішыце, шановнае гаспадарства, лайкайце і глядзіце раніцу з Белсатам. Гэта цікава. А вось зараз аграном Вольга Верамеенко раскажа нам, што зрабіць, каб вашы яблынькі прынеслі вам багаты ураджай. Яблонька моя, яблонька моя. Добрай раніцы, шаноўныя сябры. Зараз ліпень. Паглядзіце вось на гэтыя галіны. І зараз самы час, калі наліваюцца плады. Яны амаль хілюцца ўжо, бачыце?
вельмі цяжкі. І многія лічаць, што калі завязь з'явілася, можна спакойна чакаць восені. Але я не згодна, гэта памылка. Менавіта зараз дрэва працуе на мяжы сіл. І калі яму не дапамагчы, вы рызыкуеце страціць ураджай з-за шкоднікаў і гнілі, альбо наогул паламаць галіны. Што трэба рабіць з яблынямі прама зараз, разбярэмся па пунктах. Пункт першы. Нарміраванне і прыборка. Дрэва фізічна не зможа зрабіць усе 5 яблык у адным пучку вялікімі і салодкімі. Таму мы выдаляем усе дэфармаваныя, пашкоджаныя плады, самыя маленькія і пакідаючы не больш за 1-2. А зараз паглядзіце пад ногі. Гэта не проста ападышы і не проста лішак яблынь, якіх скінула яблыня. Гэта рассаднік інфекцыі. І каб пакінуць гэтыя яблыкі гніць на зямлі, споры хвароб, лічынкі шкоднікаў вельмі хутка вернуцца назад на дрэва. А збіраць ападышы трэба кожны дзень, лепш увечары. Калі ласка, не выкідайце іх у кампост. Абавязкова выносьце іх за межы свайго саду і прыкапайце на глыбіню не менш за 40 сантиметраў. Адтуль вусені ўжо не вылезуць. А калі раптам у вас няма дзе прыкапаць, то кампостную яму абавязкова трэба прыкрыць чорнай плёнкай, каб там была высокая тэмпература і каб яны там загінулі, гэтыя вусені. Другі пункт. Правільнае харчаванне. Забудзьцеся зараз пра гной і азот. Ад іх яблыкі стануць вадзяністымі і будуць гніць, калі вы будзеце іх захоўваць. Зараз дрэвам патрэбна падкормка, фосфар і калій. Моя рэкамендацыя – сульфат калія 20-30 грамаў на 10 літраў вады. Одно ведро пад одно дарослае дрэва. Калі няма дажджу, абавязкова палівайце. Калі ліпень сухі, яблыня пачне масава скідаць плод, каб выратаваць сябе ад засухі. Паліў павінен быць рэдкім, але вельмі багатым. Напрыклад, даросламу дрэву трэба не менш за 40-50 літраў вады, каб прамачыць зямлю на глыбіню каранёў. Пункт трэці. Вайна са шкоднікамі. Галоўны вораг ліпеня – яблыневая пладажэрка. І вось гэтыя вось дзірачкі, гэта яе праца. Але выкарыстоўваць хімію зараз нельга. То што рабіць? Я раблю вось такія лавушкі. Звыклая пластикавая бутылка, адрезаю вверх, верёвачку прымацаваць да яе. І я сюды заливаю забрадзіўшы квас, любую жидкасць якуюсьці такую забрадзіўшую. Потым яе подвешиваю на дрэва, вось такім чынам, дзесьці до нібы вышэй за 1,5 метраў ад нізу. Гэта робіцца увечары, і мятлікі, яны звычайна лётаюць увечары пладажэркі, яны залятаюць туды на пах у гэтую брадзілку, трапляюць, выбрацца не могуць. Праз 2-3 дні я яе ачышчаю, выліваю і наліваю новую вадкасць туды забрадзіўшую. Ну і, канешне, сачыце за манільёзам, пладовая гніль. Калі бачыце на дрэве яблык з бурымі пятнамі, абавязкова яго здымайце. Ну і зразумела, не забывайце пра падпоркі. Абавязкова ставьте подпорки под галины, якія схіліліся до зямлі. Гэтыя простыя крокі гарантуюць вам добрый ураджай у восені. Плённых вам выходных, шановныя сябры. Заставайцеся з раніцы на Белсаце. Сустрэнемся праз тыдзень. З саду агароду перанесемся ў поле інфармацыйнае. Прапаганда – гэта тое, з чым мы сутыкаемся штодня. У навінах, у тэлеграм-каналах, у ток-шоу. Але ці аднолькавыя сёння наратывы Мінска і Масквы? Як паказваюць Украіну? Як паказваюць адзін аднаго? Як паказваюць саму вайну? І як гэтыя вобразы змяніліся за апошнія гады? І вось пра тое, як улады канструююць карціну свету і як яе прапаганду распазнаць, зараз пагаворым з Андрэем Каліхам, аналітыкам ініцыятывы iSense, які ўжо не адзін год, трэба дадаць, даследуе беларускую і расейскую прапаганду. Так, люблю я беларускую і расейскую прапаганду. Вітаем. Вітаем. Прывітанне, жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна. Вы даследуеце прапаганду ўжо колькі год? Ну, працяглы час. Во-первых, я прошу прощения, что буду говорить на русском. Все зразумело. Я занимаюсь изучением пропаганды с 2017 года. Мы начинали с украинскими проектами на тот момент. А на якіх метадах грунтуецца гэтая праца? Гэта збор апытанняў, ці гэта аналіз артыкулаў? Як гэта працуе, караценечка, калі?
Это все. Но самое главное, что интересует лично меня, это уже не то, насколько смешон тот или иной пропагандист, а можно ли сделать на основе анализа пропаганды какие-то выводы о будущих шагах власти. Вот это самое главное. То бок, все ж таки, вы пачынаеце, напрыклад, са Скабеева і Азаронка Салавьёва, а потым паглыбляецесь у сэнс, менавіта ў сэнс прапаганды і да чаго яна можа прывесці, так? Ці існуе нейкі канструкт анализу пропаганды? Так, все правильно, но начиная не с Озаренка и не со Скобеевой, а начиная с главного пропагандиста Беларуси, а именно Александра Лукашенко. Вот он задает главные направления, главные тренды, главные нарративы, которые потом используются другими пропагандистами в своей работе. А ці можна зараз сказаць, што маскоўская, то бок і расійская прапаганда вельмі падобная на беларускай, ці ўсё ж такі яшчэ пакуль ёсць нейкія адметнасці і нейкая розная павестка? Это две разные пропаганды, несмотря на общее внешнее сходство. Но прежде всего я должен сказать следующее. Российские пропагандисты, я уж не буду говорить про белорусских, это такие же военные преступники, может быть, не военные, это разберется следующий суд, как и военнослужащие российской армии, которые сейчас ведут захватническую, кровавую, агрессивную войну против Украины. Без пропаганды невозможна была бы агрессия, без пропаганды невозможна была бы война. И тот уровень ненависти и агрессивности общества был достигнут с помощью пропаганды. Вот это мы должны всегда повторять, не забывать о том, что мы имеем дело с преступниками. Они такие же солдаты Путина, только ведут свою войну информационными средствами, так скажем, с помощью медиа. Так, для нас вельмі дзіўна было, вось вы кажаце, гэта рознае, але нібыта ў 20-м годзе яны пачалі так збліжацца, і гэта было не тое, каб гэта была стратэгія. Да 20-го года на беларускам тэлебачанні ніколі не было гэтых абразаў, не было гэтых людажэрства, гэтага не было гэтага там паказваць твар нейкіх артыстаў ці журналістаў, паказваць, што вас заб'юць, ніякіх пагрозаў. То бок гэта не было стылем беларускай нават прапаганды. Прапаганда была такая агульная сялянская, скажем так. А ў 20-м годзе ўсё змянілася, і зараз яны вельмі падобныя. Ці гэта неяк змяніла тое, як глядач і людзі як это ўплывае на людзей? Людзі сталі больш агрэсіўнымі, людзі сталі рэагаваць так, як рэагуюць расейцы, напрыклад, на ту ж военшчыну? Ну, во-первых, вы прекрасно рассказали, как действительно происходило становление вот сегодняшней белорусской пропаганды. Надо прежде всего сказать, что до 20-го года она имела какую-то независимость или там, самостоятельность, по крайней мере. Были свои сюжеты, чисто региональные, чисто белорусские. А после 20-го года она, как и вся страна, попала в зависимость. Страна попала, может быть, в экономическую и финансовую зависимость, а пропаганда, пропагандисты и главная администрация президента, сам президент попали в идеологическую зависимость от Кремля, от кремлевских нарративов. Поэтому сейчас остались свои немногочисленные, я бы сказал, региональные сюжеты, как то ненависть против беглых, так называемых. Это чисто региональный сюжет, он оставлен на аутсорсинг, так сказать, белорусской пропаганде. А вот что белорусские пропагандисты обязаны делать, прям обязаны делать, это вот разжигать ненависть к Украине, к украинцам. Это особенно было видно в начале войны. В этом прямо это был приказ. Это был приказ из Кремля. Вы не можете ничего говорить другого, и здесь полное сходство. При этом, естественно, мы знаем, что в Беларуси работают две группы телеканалов. Это белорусские и российские, спокойно, да. Люди могут выбирать, какой уровень ненависти им больше нравится, вот, когда они смотрят эти каналы. Ну, что хочу сказать в защиту белорусских пропагандистов. Надо сказать, что несмотря на тот уровень озлобленности, ненависти, который показывают некоторые из них, я уж не буду говорить фамилии, все равно присутствует, и это очень видно при анализе, присутствует такая общая формула. Это не наша война. И Беларусь никогда не вступит в эту войну. Я не знаю, вступит она или нет, но интенции в словах, что главного пропагандиста Лукашенко, что в словах его провластных, его подчиненных пропагандистов, комментаторов, нет такого. Они могут изрыгать ненависть и плеваться слюной ненависти по отношению к украинцам, злобничать по поводу Зеленского, но
нет пропаганды на уничтожение, коей является российская пропаганда. А российская пропаганда прямо втянута в войну. Она участвует в войне. А як малюе... Я ж пробач, цікава назіраць, як тая самая варожасць, нянавісць распальваецца на прыкладзе у далучэнні да Злучаных Штатаў Амерыкі. Пачыналася все як піндосы, стары дзед Трамп, ці там нехта. Потым гэта наш сябра Трамп, гэта Злучаныя Штат, гэта не піндосы, гэта наши сябры. А зараз зноў піндосы і злучаныя, і стары дзед Трамп. Ну, нервуецца мужчына, ну, можа себе дазволіць. Гэта ж так відавочна, гэта ж так смешна. Як беларуская прапаганда малюе Расею? Напрыклад, раней гэта быў старшы брат. Зараз, можа, гэта стратэгічны партнёр ці сябра. Як яны будуюць гэты вобраз? І як расейская прапаганда, дарэчы, будуе вобраз рэжыму Лукашенка Беларусі? Бо ну, таксама, яшчэ там 5 гадоў таму некалі пра гэта казалі з усмешкай пра Лукашенка, пра ягоную там роторную жатку, пра абмалоты, усялякае такое іншае. Что касается белорусской пропаганды, старший брат, естественно, остался, и старшим братом именно называет Лукашенко Путина. Именно так обращается к нему. Мы со старшим братом поговорили. Это чувствовалось особенно, когда, вы помните, это было не так давно, шли разговоры о размещении тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Лукашенко был в восторге полном от того, что, значит, старший брат доверил ему, вот, кнопка будет у вас, только нажимать на нее будем мы, россияне. И царил некий восторг на белорусских провластных каналах от этого, и вот это вот было сильно видно. Значит, здесь видна идеологическая зависимость, конечно. То есть о старшем брате только хорошо, критика запрещена. Никакой критики невозможно совершенно. Лукашенко ездит на поклон в Москву или на Валдай. И здесь все ясно, вопросов нет. То есть, ну, зависимость. Что касается российской пропаганды, кремлевской пропаганды, о том, как она смотрит на Беларусь, ну, не так много присутствует Беларусь, к сожалению или к счастью, в кремлевских изданиях. Присутствует Украина как главный центральный магистральный пункт фокуса, так сказать, российской пропаганды и участие или неучастие Беларуси в какое-то втягивание в эту войну. Мы знаем, что Беларусь, даже не втягиваясь военными средствами, она все равно помогает Украине, поддерживает, прошу прощения, России, конечно, России, поддерживает Россию. И так или иначе все равно считается большинством экспертов и стран в мире соучастницей российской агрессии в Украине. И только в отношении вот этого аспекта, то есть войны в Украине, российская пропаганда иногда уделяет какое-то внимание Беларуси. А вось гэты вот ідэалагічны напрамак, то што крамы беларускамоўныя, крамы, якія гандлююць беларускімі традыцыйнымі рэчамі, напрыклад, зараз іх зачыняюць. Гэта ж таксама прапаганда. Гэта русіфікацыя краіны. Ну, яны гэта падтрымліваюць. Гігін пасля гэтага кажа, што не будзе ніякага вяртання. Мы ўсё нацыянальнае будзем зачышчаць. Не слова, што падтрымліваюць. Гэта адзінае, што існуе ў Беларусі ў дачыненні да нацыянальнага. Нацыянальнае зачыняем, адчыняем расейскае. Вось гэта наратыў беларускай прапаганды ці ўсё ж такі гэта расейскай прапаганды на тэрыторыі Беларусі? Это нарратив советской пропаганды, так скажем. Ну, то есть, нет, если серьезно, да и вообще тема, конечно, для утра субботы, это такая не совсем веселая. Такое житё. Да, это правда. Уничтожение всего национального по версии белорусской пропаганды, это борьба с беглыми, борьба с оппозицией, борьба с сопротивлением и так далее. Именно поэтому такая реакция болезненная на простые магазины, да, вот, которые вот совсем недавно были закрыты, и об этом громко говорилось в белорусских пропагандистских пабликах. Мы боремся с вот этой националистической заразой, националистами, да, вот как они говорят. Что побеждает? Побеждает белорусский советский флаг, который так и остается единственный символ. Погоня запрещена, бело-червоно-белый запрещен, все запрещено. И даже сейчас такие нейтральные вещи, как белорусские сувениры, да, какие-то надписи, какие-то футболки. Нават адзенне, модное адзенне. С бусликами, с Усе гэтыя бренды, волошками. ЛТР,
Совершенно верно. И я боюсь, что дойдет очередь и до белорусского языка. То есть те, кто учит специально и осознанно белорусский язык в Беларуси, воспринимались и будут еще сильнее восприниматься как оппозиционеры. Вот я боюсь, что дойдет до этого. А ці ёсць тэмы, якія беларуская прапаганда свядома пазбягае? Бо яны ж не пра ўсё кажуць. Яны, калі адбываецца нешта непрыемнае для Беларусі, яны так: ой, нас тут няма, мы нічога пра гэта не ведаем. І самае цікавае, як вось гэты тэлеграм-канал і гэтая прапаганда маўчыць, калі не ведае, як адрэагаваць, і чакае рэакцыі свайго гаспадара. И такое часто видно. Это был самый яркий пример недавний. Это успешные удары украинских БПЛА по Москве. Очень эффектные и эффективные. Сённяшні так само, наприклад. Сегодня я еще не смотрел белорусскую пропаганду. Кофе и пропаганда меня ждут еще позже немножко. Wildberries, действительно. Я видел только новости пока что. Но вспомним середины июня. Успешные и крайне зрелищные удары украинских БПЛА по московскому нефтеперерабатывающему заводу. И здесь надо отметить, мы специально отслеживали реакцию белорусских пропагандистов. Ее не было. Да. Ее почти не было. И какие здесь могут быть причины? Первое. Но они не хотят тревожить население, конечно, негативными новостями. Это первая возможная причина. Вторая, им не спустили инструкцию, как реагировать. Не ведают, потому что это было внезапно. Да? И несмотря на то, что нужно было готовиться к этим ударам, и все знали, их невозможно было не заметить. Они были настолько яркими, демонстративными, зрелищными, что эти удары... Но, тем не менее, эти удары прошли мимо. Их замолчали. А караценечка фінальная, вось як зразумець, калі знаходзішся ў Беларусі, што перад табой прапаганда? Я не кажу пра заронку, там па твары ўсё бачна. А калі вось, напрыклад, чытаеш нейкі тэлеграм-канал ці нейкі партал, які сабе робіць выгляд, што ён там нават дэмакратычны і незалежны, як зразумець, што гэта прапаганда? На што увагу? Совершенно верно. Это не только озаренок. И пропаганда может быть не только агрессивной, крикливой, злобной и так далее. Пропаганда... прежде всего, главный признак, наверное, все-таки это манипулятивность и односторонность подачи информации. То есть, если говорят и Лукашенко, и никакой критики нет, то это явно что-то приближенное к власти. Никакой критики, односторонняя подача информации. Лукашенко только хороший. Государство только хорошее. Беларусь прекрасная страна. Мы не спорим и не сомневаемся, что Беларусь прекрасная страна. Но если не встречается никакой критикой того, что происходит в Беларуси, это уже пропаганда. Самая лепшая краина, самый лепший президент, самые лепшие люди. Як только я чую такое, одразу все, кропку ставлю. Слухайте, 15 гадоў казали гэта з тэлеэкранаў, розныя людзі мне знаёмыя. Ніколі не было такого. І нікому гэта не перашкаджала. Дякую вялікі. З нами быў Андрэй Каліх, аналітык праекту iSense. А пакуль мы ратуемся ад спякоты кандыцыянерамі, тэхнічныя мільярдэры прапаноўваюць больш сур'ёзнае развязанне. Закрыть солнце. Увогуле закрыть солнце, літаральна. Распырскванне хімікатаў у стратасферы, шкляныя мікрасферы у Арктыцы. Гэта не моя ідэя, падкрэсліваю. Гэта мільярдэры, экалагічныя мільярдэры. І, гэта фантастыка, але ж гэта насамрэч ужо дзесьці падыходзіць да нас. І пра гэта нам распавядзе Сергей Бессараб, наш любимый. Вітаю на раніцы з Белсатам. У пачатку ліпеня 2026 года краіны паўночнага паўшар'я апынуліся ў рэжыме экстрэмальнай спёкі. У многіх рэгіёнах пабіты гістарычныя тэмпературныя максімумы. Метэаролагі тлумачаць з'яву цеплавым купалам, калі стратасферны вецер, так званая Jet Streams, фактычна згубіў сваю дынаміку і заблакаваў гарачае паветра над мацерыкамі. Але пакуль звычайныя людзі ў паніцы шукаюць кандыцыянеры, тэхналагічныя эліты пераходзяць да рэалізацыі максімальна радыкальнага адказу да штучнага ўмяшання ў атмасферу зямлі. Навіны пра экстрэмальныя метэаралагічныя з'явы ствараюць інфармацыйны ціск. А грамадства патрабуе неадкладнае вырашэнне кліматычнай праблемы. І гэта не гледзячы на тое, што, як кажуць палеакліматолагі, мы сёння жывём у адным з самых халодных перыядаў за апошнія 485 мільёнаў гадоў. Большую частку існавання планеты яе тэмпература была на 10-20 градусаў вышэй за сучасную. Але дзеля выпраўлення наступствам усяго аднаго індустрыяльнага стагоддзя чалавецтва ўжо гатова пайсці на ўсё. Фантаст Фрэнк Герберт калісьці тэрафармаваў сваю дзюну
І мы былі ўпэўнены, што гэта толькі літаратурныя метафоры. Але сёння мы літаральна на парозе вайны чалавецтва з сонцам. І чым часцей будуць экстрэмальныя спёкі, тым гучней будзе гучаць это слово – геаінжынерыя. Геаінжынерная тактыка заўсёды грунтуецца на радыкальным умяшанні. Інстытут Вудс Хоул прапановаў скінуць дзесяткі тысяч тонн шчолачы ў сусветны акіян для паглынання вуглякіслага газу. Праект Ice 911 плануе засыпаць Арктыку мільярдамі шкляных мікрасфер для адбівання сонца, пры гэтым цалкам ігнаруючы знішчэнне мікрапланктону і пашкоджанне марской фауны. Аднак лакальныя спробы ўздзейнічаць на асяроддзе паступова сутыкаюцца з дзяржаўнымі бар'ерамі. Напрыклад, нядаўны эксперымент са штучным асвятленнем хмар над Ціхім акіянам быў аператыўна забаронены ўладамі ЗША. Але забароны не вырашылі праблему. Блакіроўка наземных і марскіх эксперыментаў прывяла толькі да аднаго. Камерцыйныя геаінжынеры паднялі стаўкі і перанеслі галоўны удар туды, куды юрыспрудэнцыя пакуль не можа дацягнуцца – у стратасферу. Асноўны інструмент тут – гэта інжэкцыя стратасферных аэразоляў, упырскванне злучэнняў серы для штучнага блакіравання сонечнага святла. Фундаментальная наука выдатна разумее імавернасць экалагічнай катастрофы. Невыпадкова Гарвардскі універсітэт згарнуў сваю знакамітую даследчую праграму «Экскопекс». Ён згарнуў яе пад цяжарам этыкі. Але адступленне навукоўцаў проста агаліла юрыдычны вакуум, які запоўнілі стартапы. Амерыканская кампанія Make Sunsets сёння дзейнічае цалкам самастойна, без узгадненняў з ААН. Яны запускаюць метэазонды з дыяксідам серы над тэрыторыямі ЗША і Мексікі. У стратасферы гэты газ акісляецца і ўтварае кроплі сернай кіслаты. Штучны заслон, што зацямняе неба, імітуючы вывяржэнне вулканаў. Стартап фактычна прыватызаваў частку атмасферы і ўжо сёння прадае новую паслугу – ахалоджанне клімата па падпісцы. Геаінжынеры шчыра лічаць, што хімічны кран можа ізалявана астудзіць клімат і палепшыць гаспадарку выключна над іх тэрыторыяй. Але атмасфера зямлі шматкампанентная, абсалютна нелінейная сістэма. Лакальнае зніжэнне тэмператур разбарае глобальныя тэлеканектыўныя сувязі. За паніжэнне тэмпературы на градус над умоўным Тэхасам вы заплаціце сухавеямі ў Амазоніі, мусонамі ў Азіі. Гэта кліматычны канібалізм, калі стабільнасць адной тэрыторыі купляецца шляхам перанясення экалагічнай катастрофы на тэрыторыю іншай. Пісьменнік Кім Стэнлі Робінсон трапна падкрэсліў, калі навуковец лезе ў геаінжынерыю, ён перастае быць навукоўцам і ён становіцца палітыкам. Калі прыватныя фізічныя ўздзеянні на атмасферу закранаюць цэлыя макрарэгіёны, яны робяцца нацыянальнай пагрозай. Менавіта таму ўлады ЗША літаральна цяпер ствараюць каля скалістых гор Каларада глобальную сістэму ранняга папярэджання геаінжынерных эксперыментаў. Вайскоўцы будуць выкарыстоўваць лідары і самалёты тактычнай касмічнай выведкі WB-57, каб аператыўна вылічваць любую замежную спробу ўздзейнічаць на атмасферу. Бо працэс, які карпорацыі лічаць выратаваннем, фундаментальная навука называе падрыхтоўкай да сусветнай экалагічнай вайны. Сістэмная хіба геаінжынернай дактрыны ў тым самым індустрыяльным мысленні, якое яе і спарадзіла. Стварэнне штучных сонечных шчытоў за грошы вялізнага венчурнага капітала не вырашае каранёвай праблемы. Карпорацыі і далей будуць спальваць выкапнёвае паліва на сусветных ТЭЦ, проста маскіруючы вынікі сваёй неэфектыўнасці пад штучным ценем. Галоўная эвалюцыйная памылка нашай цывілізацыі палягае ў спробе інструментальна ўзламаць і дэстабілізаваць фізіку планеты, замест таго, каб канцэнтравацца на ўласнай, рацыянальнай сістэмнай адаптацыі. І зноў з намі Андрэй, які сёння працуе на фестывалі Тутака, ну і паралельна адсочвае, мабыць, вашыя каментары. Расказвай. Так. Што там у цябе? Распавядаю. Давайте спачатку распавядзем трошкі яшчэ все-таки, што было учора. Але адразу спачатку тое, што цяпер. Як бачым, намётавае мястэчка паціху расходзіцца, ужо тут ходзяць нейкія людзі, адкрыта кропачка з кавай, і людзі пачынаюць у нас тут піць кавку, то бок літаральна праз паўгадзінкі ўжо зможам кагосьці злавіць і з кімся пагаварыць, каб хтосьці з намі падзяліўся ўражаннямі. Ну, раскажам, што было учора. Учора быў файны вельмі канцэрт. Распачынаў музычны фестываль гурт «Рімі». У чым тут асаблівасць? У тым, што гэтыя хлопцы мясцовыя, з мястэчка Груды, которая тут на Падляшы знаходзіцца. Яны вельмі файна праспявалі. Затым была Анастасія Рыдлеўская, вельмі файныя таксама песні, танцы, шмат народу, свет, гук, все было на найвышэйшым узроўні. Але як на мой капыл, вы ж прабачце, што я тут са сваім меркаваннем влажу гэты эфір, але я распавяду, што як для мяне выступоўцам нумар 1 учора нечакана для ўсіх тут стаў палітык Павел Северынец.
Вы просто на гэта паглядзіце, а далей гэта все абмяркуем. Увага на экран. Вітаю, сябры! Пятница вечер! Под Белостоком народная веча! Живе Беларусь! Путин капут! Мы белорусы! Мы тут! Многих не бачыў з 20-го года! Нарэшце на волі! Разом с народом! И хай у турме! Ломали нам кости! Мы белорусы и мы ёсть! Забанили 3 белорусские крамы. Идут по пунктах карной программы. Отчиним 10 и будем куплять. Мы белорусы и нас не взять. Ну вось, спадарства, вот такі нечаканы талент мы адкрылі. Павел Северынец адкрыў сабе і парадаваў учора нашу публіку. Трошкі распавяду пра сённяшні дзень. Ён неверагодна багаты, хіба, напэўна, на кожным фестывалі той сярэдні, то бок другі дзень заўсёды самы актыўны і самы разнастайны. Напрыкладу, сёння будзе месца нават і для спорту. Тутай, побач з Тутакай, знаходзіцца мястэчка Грудак, дзе на футбольным полі адбудзецца турнір памяці выдатнага беларускага мастака Алеся Пушкіна. Збірае гэты турнір беластоцкая каманда «Беластоцкія дзікі» футбольная. Вось, каб ушанаваць памяць творцы, ну і агулам фестываль гэта не толькі музыка, песні, танцы, а гэта яшчэ і спорт. Таксама сярод культавых падзей дня будзе прагляд мастацкага фільма Мары Тымковіч «Пад шэрым небам», натхнёны гісторыяй нашых калегаў-журналістаў Кацярыны Андрэевай і Ігора Ільяша. Вялікую цікавасць у гасцей 100% выкліча таксама інтэрактыўная пляцоўка клуба гістарычнай рэканструкцыі. Пабачым, як б'юцца на мячах рыцары сярэднявечча. Для тых, хто хоча трошкі адпачыць у шчыльным фестывальным рытме, у дзень запрацуе яшчэ адна зона адпачынку пад кіраўніцтвам інструктаркі Івонкі Скаскевіч. Там людзі будуць займацца ёгай. Ось акурат туды паспрабую неяк прабіцца і разам з вамі, можа быць, пакажу парачку, як это называецца, правда, я не ведаю. Вось, таксама сёння ўвечары запланаваная яшчэ і сустрэча з зоркамі Белсату. Спатканне з зоркамі Белсат ТВ ў фармаце папулярнай праграмы «Тут і там». Вядоўца Алесь Залеўскі, Зміцер Міцкевіч, нашы калегі разам з нашай калегай вядоўцай раніцай Алінай Коўшык, з Віталём Цыганковым збяруцца на дыскусійнай пляцоўкі, каб абмеркаваць актуальныя выклікі для беларусаў па абодва бакі мяжы, і тут, як кажуць, і там. Як, уласна, і называецца гэтая праграма. Ну, і непасрэдна галоўная музычная кульмінацыя сённяшняга вечара пачнецца адразу з надыходам цемры. На галоўную сцэну па чарзе выйдуць зорныя хэдлайнеры, самабытны фолк, хіп-хоп праект Чарнаброва, рэпер Вінсент, наш калега і сябр, з жывым гітарным гукам, і гарадзенскі панк, бунтаўшчыкі, гурт Дзецюкі. Ну вось, уласна, калі каротка такая праграма, калі ласка, хто мае магчымасць, далучайцеся, хто не, абавязкова ва ўсіх наступных інфармацыйных выданнях таксама сачыце, буду тут і распавядаць вам пра тое, што адбываецца на Тутацы. Дякую, Андрюша. Андрюша, не забывай выкарыстоўваць СПФ. Я бачу там Сонейка, беражы сябе. І вось йогу, чакаем ад цябе йогу. Ваду пей, калі ласка, беражы сябе. У вільгой. І рэпеленты. А мы таксама хочам музыкі, таму ад нас, калі ласка, вось будзе музычны кліп для вас. Нейкая музыка будзе. Проведу русалочку до ворот. Проведу
Сябры, шановныя сябры, раніца з Белсатам, па-ранейшаму эфіры, 10-я гадзіна ў Беларусі, у студыі Кацярына Рэцкая і Дзяніс Дудзінскі. Нагадваем пытанне гэтага дня. Якая вашая галоўная падзея гэтага лета? Якая была, а мабыць, тая, на якую вы маеце планы? Якая, Кацярына, калі ласачка? А я яшчэ не ведаю. Адказвай, што лета яшчэ толькі пачалося. Лета яшчэ толькі пачалося, але любы канцэрт групы Джэморс, напрыклад, гэта вялікая падзея для мяне. Я не ведаю. Напрыклад. А канцэрт, які ты ездзіла на канцэрт Аэрасміт? Всё, заблытаўся. Rolling Stones? І гэтых гуртоў таксама. Вось я шчыра, пішыце ў каментарах, які канцэрт вы запланавалі, напрыклад, на гэтае лета сабе. Будзе цікава паглядзець. А зараз гісторыя таксама пра мастацтва, пра карціну, якая падарожнічала праз стагоддзе, каб вярнуцца дамоў. На фестывалі «Малдзіс» у Варшаве прэзентавалі партрэт работы мастака Якова Балглея. Ягонае імя у Беларусі, на жаль, амаль забытае. Хто ён і чаму гэты твор такі важны для нас, для Беларусі, для краіны ў цэлым? Паглядзіце самі. Не толькі сустрэча творцаў, але і вяртанне забытых імёнаў. На Мальдзіс-фэсце ў Варшаве прэзентавалі новы артэфакт, які ў будучыні папоўніць музейную калекцыю ў Беларусі. Гэта карціна-партрэт жанчыны мастака беларускага абрэйскага паходжання Якова Балглея. У гэтай карціны, як і выпадку даволі значная колькасць артэфактаў, які мы набываем, яна была набытая на аукцыоне. Ёсць міжнародныя аукцыоны. У выпадку менавіта гэтай карціны гэта аукцыон у Нямецчыне, дзе мы здолелі набыць гэтую карціну пасля таго, падчас таго, як адбываецца аукцыон, мы звычайна супрацоўнічаем з мецэнатамі для таго, каб яны падтрымалі набыццё гэтай карціны. І ў выпадку гэтай карціны 3 мецэнатаў у выніку падтрымалі набыццё. Якаў Балглей з'явіўся на свет у 1891 годзе ў Берасці ў шматдзетнай рабінскай сям'і. Якаў меў 6 братоў і сясцёр. З ранняга дзяцінства будучы мастак шмат маляваў, але абраў медыцыну і паступіў у Санкт-Петербург, дзе праз нястачу грошай узяўся пісаць іконы, пасля чаго перабраўся ў Адэсу. Там меў навучанне ў адэскай вучэльні, а пасля ён перабраўся ў тагачасную мастацкую сталіцу, Парыж. І ў Парыжы ён памірае ў 1934 годзе. Гэта да вайны міжваенны перыяд. І вось з 1934 года па 21 стагоддзе для беларусаў гэта імя амаль было закрытае. У Парыжы Балглей зрабіўся часткаю легендарнай мастацкай супольнасці «Вулей» і адным з прадстаўнікоў парыжскай школы. Ягоная графічная праца атрымлівалі высокія ацэнкі сучаснікаў, аднак у Беларусі імя мастака доўгі час заставалася амаль невядомым. Мы, калі вярталі гэтую карціну, партрэт дзяўчыны, мы акурат вельмі хацелі, каб дзякуючы гэтаму ён мог стаць больш вядомым там, дзе ён нарадзіўся. І там, дзе, у прынцыпе, ён дагэтуль застаецца чалавекам, пра которага ведаюць даволі мала. Мы павінны ганарыцца гэтым чалавекам і вяртаць яго творы, і вяртаць яго імя у шырокі асяродак. Каб у кожнага можна было запытаць, ведаеце, хто такі Сутін, ведаем, а ведаеце, хто такі Балглей, таксама ведаем. Пасля таго, як з'явіцца магчымасць, твор Балглея плануюць перадаць у музей гісторыі Берасця. Вось вам такая інфармацыя. Нядаўна алігарх беларускага паходжання Андрэй Мельніченка выступіў у часопісе The Economist з тэзісам «Аслабленая Расія небяспечная для свету. І захаду лепш пагадзіцца на цяперашнія ўмовы». Умовы Пуціна, зразумела. Чым рызыкаваць, чым назіраць за тым, як распадаецца і фрагментуецца гэтая Расія. Ну і гэты тэкст, зразумела, выклікаў шмат крытыкі, у тым ліку і пытанне, а ці прызнае сам аўтар права Беларусі на суверэнітэт. Але ж ведаеце, за гэтую спрэчкаю пытанне, якое датычыцца нас наўпрост, якой будзе будучыня Расіі пасля вайны, што будзе адбывацца, які са сцэнароў сапраўды выгадныя, які небяспечны менавіта для нас, для беларусаў і ўвогуле для Беларусі. Пра гэта мы зараз пагаворым з Александром Кныровічым, бізнесоўцам, блогерам, вядоўцам праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Александр, прывітанне. Прывітанне, паважаны ведучы, прывітанне паважаным гледачам. Давайте разгледзім вось гэтыя 3-4 сцэнары таго, што можа быць з Расіяй. Першы, зразумела, колькі іх існуе захаванне рэжыму. Спадар
У гэты момант, напэўна, таварыш Меленченко прапануе 4 сцэнары у выпадку, калі Запад працягне ціснуць праз Украіну на Расію. Першае, это Расія пад прыгнётам Захада, такая другасная краіна, якая не мае ніякага ўплыву, сама сябе там існуе, і ў яе як быццам версальскі сіндром. Ну, ведаем, што такое версальскі сіндром, гэта з'яўленне Гітлера і зноў Яшчэ зараз дадзім. Гэта першы сцэнар. Другі сцэнарый, гэта, канешне, распад Расіі на некалькі розных кавалкаў, і Андрэй кажа пра тое, што гэта вельмі небяспечна з пункту гледжання, канешне, ядравай зброі. Трэці сцэнар, гэта падпарадкаванне Кітаю. І чацвёрты сцэнар, гэта Расія, як ведаць, такая цвярдыня, такая крэпасць. Вось у нас ёсць ужо Паўночная Карэя, ёсць Іран, такая краіна. Унутры сама сабе. Там сама сабе яна там пагражае ўсяму свету, але ўсё, што адбываецца сама сабе. Ведаеце, вось там ёсць аяталы ў Іране. Ну, напэўна, будзе такой Пуцін, як аятала. Так, і вось ён будзе такі, вось там всё гэта будзе так закансервавана. І вось Андрэй кажа, што кожны з гэтых 4 сцэнароў небяспечна для краін Захада. Ён намагаецца прадаць захаднаму чытачу, а эканаміст, гэта, конечно, вядомы журнал, гэта не Мурзілка, не Камсамольская, аб тым, што суверэнітэт Расіі – гэта падстава для бяспекі ў Еўропе. Ну, па-чалавечы, калі мы кажам пра такія простыя, зразумелыя рэчы. Напрыклад, захоўваецца рэжым Пуціна. Зразумела, як ўжо сколькі там гадоў. Другое, распад Расіі там на нейкія часткі. Яшчэ адна таксама, беларусы разумеюць, змена ўлады як сцэнар, ну, той улады, якая ёсць, на тое, што, мабыць, прапануць, я не ведаю, мабыць, хорошыя рускі. І варыянт, калі праисходзіць гэты распад на рэгіёны. Калі казаць пра распад, пра які фантазуюць шмат палітолагаў, якія рэспублікі ці часткі могуць стаць першымі. Ну, я заўсёды кажу пра Татарстан, таму што я вельмі маю спадзеў на гэтай нацыянальнай рэспублікі, але можа быць Сібір, а можа Чэчэнія, можа вось нехта з іх прэтэндуе на раскол. Ну, мы ведаем, што ў гэты момант мы пераходзім ад экспертизы до неких спекуляций, давайте называть их фантазиями. Но калі мы так зразумела пераходзім в гэту частку фантазію, то, конечно, мы кажам про тое, што есть два тренда. Адзін, гэта, конечно, нацыянальныя рэспублікі, гэта Чечня, Інгушэція, Татарстан, конечно, які амаль меў незалежнасць, абвешваў незалежнасць пры Ельцыне, гэта Якутія і іншыя нацыянальныя рэспублікі, у якіх гэта было бы натуральна. Але натуральна для канца 19 стагоддзя, калі пачынаўся весь нацыянальны такі рух у Еўропе. Другі чыннік, гэта, канешне, эканамічны чыннік. І мы разумеем, што Сібір вельмі яна амаль не звязана з еўрапейскай часткай Расіі, таму вось такія вялікія прасторы Расіі працуюць супраць цэнтральнай улады ў Маскве. І, канешне, у гэты самы момант тая самая Якутія, якая валодае гэтымі алмазамі, другая, напэўна, а ці першая ў свеце, можа задаваць пытанне, чаму мы такія багатыя, але жывем так бедна, і яшчэ першымі ідзем паміраць за Пуціна ва ўкраіну. І таму вось такі нацыянальны чыннік і эканамічны чыннік, ён нам кажа пра розныя сцэнары распада ці на нацыянальнай рэспублікі, ці на адорваныя эканамічна друг ад друга часткі. Я павінен заўважыць, што Расія сёння гэта федэрацыя. Федэрацыя гэта супольнасць 89 суб'ектаў, нягледзячы на тое, што ў Канстытуцыі Расіі не закладзена магчымасць выхада, а ў Савецкім Саюзе была закладзена магчымасць выхада. Тым не менш, кожны з рэспублік можа сказаць, я самастойная рэспубліка, тое, што напісана ў вашай Канстытуцыі, гэта ваша справа, а у меня своя есть конституция. Вось народ прыняў учора, сёння я выйшаў з вашага складу. Зразумела, што не кожная частка не кожная рэспубліка і частка Расійскай Федэрацыі мае грошы, каб, напрыклад, развівацца далей як асобныя. Але яшчэ акрамя грошай ёсць пытанне кадраў і элітаў. Ці ёсць у кожнай федэратыўнай частцы эліты, якія могуць браць на сябе нейкія рашэнні, напрыклад, і, дарэчы, ці сыход Пуціна, ці я не ведаю, калі падзе рэжым Пуціна, ці гэта пазбавіць расейцаў і часткі федэрацыі ад імперскіх амбіцыяў, напрыклад? Ці гэта застаецца частка Расіі? Чым далей ад цэнтра, тым больш моцныя эліты. То бок, калі мы запытаемся, ці ёсць эліты ў Чачні, там цалкам самастойная ўлада, ніяк не падкіраваны амаль Крымлю. Там ніводзін прыказ на загад з Крымля не можа быць выкананы ў Чачні. Там сёння іншая краіна.
Там сёння свая эліта, але першае, што вы сказалі, ці ёсць там грошы. Там няма грошай, там цалкам гэта яна датацыйная. Яна, як, калісьці бярэ дань з Масквы, і ўсё, у іх працуе так. Чым далей ад цэнтра, тым больш моцныя эліты. І гэта працуе менавіта так. Ці ёсць грошы? Канешне, у розных рэспубліках. Цікава казаць, ужо ў розных краінах, але пакуль у рэспубліках, частках па-рознаму. І, канешне, калі мы кажам пра цэнтральны рэгіён Расіі, мы не можам себе ўявіць там адпад Калужскай вобласці ці Бранскай вобласці ад Масквы. Напэўна, гэта ўсё ж такі сцэнарый неверагодны. Наконт таго, што будзе, калі падзе Пуцін, мы разумеем, што ўлада ў Расіі значна больш моцная, чым у Беларусі. У Беларусі ўсё завязана на аднаго Лукашэнку, і мы разумеем, што будзе, катаклізмы будуць у Беларусі больше, чым Расіі, калі памрэ Пуцін, потому што ў Расіі ўсё ж такі есть эліты, якія выбуданы пры іх. І вось гэта Андрэй Меленшэнка, гэта частка гэтай эліты, гэта чалавек, які працаваў на тое, каб была замацаваная. У іх ёсць эканамічныя эліты, ёсць палітычныя эліты, ёсць ваенныя эліты. Я хутчэй мыслю аб тым, што яны будуць паміж сабой канфліктаваць, гэта будзе бойка эліт, але цалкам я не бачу себе сцэнаря, калі пры прыходзе Пуціна адразу прыходзіць дэмакратія. Не прыходзіць. Калі мы ўсё ж такі кажам пра тое, што выгадна Беларусь. Першае чаго, канешне, Беларусі выгадна устойлівая, але ж дэмакратычная, з нармальнымі інстытутамі Расія, як партнер, які не цісне нашу незалежнасць, які ставіцца да нас як да краіны з суверэнітэтам. І вось тое, што павінна быць паміж двумя краінамі. Ці далёка Расія ад дэмакратыі? Значна далей, чым Беларусь. І таму сёння, калі мы кажам пра сцэнарый, мы не павінны разглядаць сцэнарый дэмакратызацыі Расіі. Мы далёка ад гэтага. Мы павінны разглядаць сцэнарый, а які з гэтых 4 сцэнароў найбольш горшы ці найбольш прывабны для Беларусі. І, канешне, мы павінны кожны сцэнароў падзення Расіі прывабны для незалежнасці Беларусі, таму што тое, аб чым не кажа Андрэй Меленшэнка. Пуцін сёння галоўная пагроза свету, галоўная пагроза незалежнасці Беларусі, галоўная пагроза, коли няма ввогуле. Ён не ўзгадвае об этом і кажа так, як быццам, ведаеце, у краіне ёсць устойлівая власць і не трэба яе чапаць. Не, няма. Пуцін галоўная пагроза. І таму, калі мы разглядаем гэтыя 4 сцэнары, у кожнага з іх і плюс і мінус. Кожны з іх азначае падзенне на некаторы адсотак эканомікі Расіі. Гэта азначае падзенне на некаторы адсотак эканомікі Беларусі, але значна большую незалежнасць. І гэтыя 4 сцэнары мы павінны разглядаць праз прызму. Колькі мы заплацім грошай, каб Беларусь была больш незалежнай. Пакуль мы яшчэ не толькі з фантазіямі, але і тэорыямі змовы, я люблю таксама гэта. Так, цікава. А ці гэта ўся справа? Гэта артыкулы, тое, што кажуць, напрыклад, некаторыя палітыкі, журналісты, не тычыцца таго, што сусвет усё ж такі яшчэ залежыць ад Расіі з энергетычнымі нейкімі рэсурсамі, ці ўжо не залежыць. І, калі элітам і краінам трэба нешта набываць у Расіі, калі яны там нешта інвестуюць некаторыя і гэта не паказваюць гэта свету. Мабыць, ўсё ж такі там міру не вельмі выгадна, каб Расія распадалась, бо там і грошы, і энергарэсурсы. Ведаеце, з пункту гледжання рынка, Расія сёння менш за 2% ад всего сусвету. Гэта тое, што не з'яўляецца нічым. Мерседесаў прадавалася там 2%. Гэта самае. Бренды, нягледзячы на тое, што мы казалі, што там колах там гэтага садовага кальца, там все бренды, гэта ў колах садовага кальца. Вся астатняя Расія нічога не ведала пра Версачі, Луіджы і ўсё астатняе. Яна жыла сваё жыццё. Таму з пункту гледжання рынка гэта вельмі малая краіна і дае можна не заўважаць. Вось, з пункту гледжання энергарэсурсаў, ведаеце, пытанне было, калі пачалася вайна. Самая залежная частка света энергарэсурсаў расійскіх была Еўропа. Амаль 30% экспарта гэта быў еўрапейскі газ. Сёння засталося 13%, і гэта лічба паступова скарачаецца. Свет справіўся з гэтай праблемай. Свет сёння цалкам незалежны, можа быць цалкам незалежны ад Расіі з пункту гледжання энергарэсурсаў, калі гэта будзе патрэбна. Таму галоўны інструмент шантажа Пуціна перастаў працаваць, ён больш не працуе. Таму ў Расіі няма нічога таго, без чаго не магла бы абыйціся свет. І галоўнае, што тут ёсць, ведаеце, калі вось Мельнічэнка і Пуцін прапануе, давайце вось будзем зноў ставіцца да Расіі, як да СССР. Гэта ж галоўная думка. Давайце, Расія зноў будзе гуляць такую роль. Прабачце, суадносіны варшаўскага блоку да НАТО былі 1:3. Варшаўскі блок заўсёды быў меншы, але за кошт напружання сіл
Военно ён был параўнальны. Эканамічна гэта было 1 до 3, калісьці 1 до 4. Сёння суадносіны стран краін НАТО да Расіі, а ў Расіі няма партнёраў, няма сяброў. 1 до 20. Таму ніколі больш не будзе свет ставіцца да Расіі, ніколі больш НАТО не будзе ставіцца да Расіі, так як ставіўся да Савецкага Саюза. Гэта невыканальныя умовы, недасягальныя. Мне падаецца, гэта Кісінджер быў, хто прыдумаў вось гэты палітычны трохкутнік Пекін, Москва, Вашынгтон. І ўсё. Астатнія краіны не існуюць больш. А калі мы ўжо пачалі размаўляць пра Савецкі Саюз, многія параўноўваюць знікненне Расіі як краіны з распадам Савецкага Саюзу. Афганская вайна, украінская вайна, кошты на нафту, тое ж самае ідуць уніз. Ці ёсць у гэтым сэнс нейкі, у гэтым параўнанні? Канешне, ёсць. Канешне, ёсць. Я адзін з тых, хто параўноўвае. І тут мы павінны дадаць яшчэ памер выдаткаў на ваенны расход. Таму што не толькі вайна ў Афганістане, якая афіцыйна унесла толькі 15 тысяч чалавек, а мы ведаем, што сёння дакладная лічба ўжо 1 400 000 расейцаў, памерлымі, раненымі, інвалідамі ўжо Пуцін ўжо напрацаваў. 15 тысяч было памерлых в Афганістане, 1 400 000 сёння ўжо ў Расіі. Гэта непараўнальныя ўжо рэчы. Але атрымліваецца. Так, але ж трэба дадаць яшчэ параненых у Афганістане будзе не 100, будзе 50. Але ж яны прапаганды гэта лічаць. Яны лічаць гэта, што там была вайна, зразумела, што людзі загінулі, а тут гэта ж вайна за цэлы свет, за нашую моц. Давайте распавядзем гэта дзесьці ў Якуцку ці ў Варонежы, людзям на вуліцы без камеры, што яны з гэтай нагоды скажуць нам. І трэба дадаць ваенныя выдаткі. Вот ведаеце, лічба военных выдаткаў, там траціна бюджэта Расіі сёння ідзе на вайну. Гэта вельмі і вельмі шмат. Таму гэта цалкам, вы, Денис, маеце рацыю, гэта вельмі параўнальныя рэчы, і гэта тое, што можа разбурыць Расію. Гэта сапраўды праўда. А гэты, калі, давайте надзею на фінал, а вось гэты працэс тады таго, што можа разбурыць Расію, і калі параўноўваць з Савецкім Саюзам, гэта пачалося ўжо? Мы ўжо можам назіраць некаторыя сігналы, акрамя таго, што Алімпіяда ў тым годзе, вайна ў тым годзе, Чечня? Зміровіч, двукроп'е, чакаем распад Расіі. Ведаеце, калі пачалася вайна, я даў свой прагноз, што закрэсліваем 50-70 год, як я калісьці сказаў, што 10 гадоў да канфлікту эліт. Не ведаю, ці будзе ён развалам Расіі, ці будзе ён выбухам, ці будзе ён смутай, але для магчымасці Беларусі атрымаць незалежнасць, сапраўдную незалежнасць Расіі, для мяне гэта было 10 гадоў. Тое, з якой хуткасцю зараз это рухаецца, я магу сказаць, што прыкладна 2030 год, прыкладна яшчэ 4 гады да таго самага моманта, я падкрэслюю, гэта не абавязкова распад Расіі, але вялікая смута, вялікая бойка эліт паміж сабой. Нейкая падзея, нейкая палітычна-сацыяльная грамадзянская падзея. Так, гэта 4 гады, я вельмі чакаю гэтага, не таму, што я жадаю зла расейцам, яны самі павінны справіцца са сваімі праблемамі, таму што я жадаю добра беларусам, незалежнасці Беларусі. І, ведаць, калі ішоў Прыгожин на Расію, я на гэта глядзеў на Маскву і казаў, добра, але зарана ён пайшоў. Пачакай, хлопча, ўжо ўсё, ўжо не пойдзе. Дзякуй вялікі. Сустракаемся тады праз 4 гады ў гэтай студыі. Будзем абмяркоўваць, глядзець відосы і абмяркоўваць, як там усё атрымліваецца. З намі ў студыі быў Александр Кнырович, бізнесовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце, і мы абмяркоўвалі, якая ж будучыня Расіі пажаданая для Беларусі. А цяпер самы час перавесці дух і зрабіць зарадку, я заплакала, павучыцца бегаць у самой Крысціны Цімановскай. Глядзім рубрыку ад нашай знакамітай легкаатлеткі. Вітаю, гэта рубрика «Бяжы як Цімановская». І сёння мы паговорим пра тое, з чаго пачынаецца бег. Са ступні. Калі ступня слабая, вы падаеце на нагу, і нагрузка ідзе ў калені і спіну. А калі ступня моцная, яна працуе як пружына і дапамагае вам аштурхоўвацца. Паспрабуйце простае практыкаванне.
Падымайцеся на носки павольна і апускайцеся ўніз. Гэта ўзмацоўвае ікры і ступню, асноўныя мышцы бегуна. Фішка для прасунутых. Паспрабуйце зробіць тое самае, але ў паўпрыседзе. Цяпер баланс. Пастойце на адной назе 20-30 секунд. Гэта ўключае дробныя мышцы ступні, якія адказваюць за стабільнасць. Чым мацней ступня, тым менш лішніх рухаў у бегу і менш рызыка траўмаў. Вы павінны адчуваць працу ў ступні і ікрах, але без болю і перенапружвання. Фішка для прасунутых – хадзьба на пальцах. 1-2 хвіліны ў дзень і ступні становяцца значна мацнейшымі. Сільная ступня – гэта ваш фундамент у бегу. Гэта рубрика «Бяжы як Цімановская». Сустрэнемся ў раніцы з Белсатам. Пачніце з простага, і ваш бег стане лягчэйшы. Сідай. А у нас у студыі гасцях зараз... чалавек, якога вельмі складана уціснуць у одну профессию. Музыкант, письменник, мне больше подобается перформер, а теперь еще и автор нового проекту. Вось загадкавую назваю «Кінатанелі». Зараз паслухаем. Вітаем. Гэта нейкае падарожжа, гэта гісторыя. Англійскай мовы яшчэ, прабачце, забыўся. Сустракайце, распавядзіце, калі ласка, пра праект, што гэта такое, што гэта за такі досвед, чаго ён тычыцца, як гэта выглядае? Ну, это просто, называется «Кинотоннель», да, в единственном числе. И там, по идее, мы все, скажем, льнем к такому глазку, каждый зритель, да, где там вдалеке мерцает свет киноаппарата, такой стрекочущий. Вот, собственно говоря, вот это и есть задача. Вот. Поэтому, Это перформанс? Концерт? Какая форма у гэтага? Эта форма, это просто встреча, условно, со мной, как с некой, возможно, публичной личностью, и я просто представляю то кино, которое мне нравится. Я просто показываю фильмы, да, и по сути, да-да-да, это кинопоказ, где я предваряю по старой такой советской традиции, а мы все делаем по советской традиции, потому что я советский человек еще, я показываю киножурнал, рассказываю немножко, киножурнал какой-нибудь музыкальный, то есть, скажем, так, я называю их просто, так сказать, «Веселые женщины», называется он, потому что в основном это какие-то полузабытые американские, итальянские певицы сейчас. Вот. И потом показывается в меру умеренное интеллектуальное кино, потому что, строго говоря, само по себе... во-первых, я как ведущая фигура умеренно интеллектуальная, то есть там немножко просматривает Георгий, мой второй альтер-эго, там Георгий Добро, да, тоже немножко присутствует. Вот. Поэтому это фильмы в основном живые, активные, не без изюминки, не глупые совершенно. Это нечто черно-белое такое? Например, какие фильмы? Да, там фильмы встречаются и черно-белые, естественно, если это фильм достаточно старый. Вот. И это фильмы, скажем так, подзабытые второго ряда, но занятные. То есть это не должен быть авангард ни в коем случае никакой. Это должно быть, по сути, коммерческое кино, просто недокоммерческое, которое просто по каким-то причинам, не даже... то есть «Аватар» я, конечно, показывать не буду, какую-нибудь такую общеизвестную вещь, потому что, все-таки должен быть какой-то мой персональный выбор, да. И там, допустим, встречаются какие-нибудь, допустим, вторые премии Каннского фестиваля, какая-нибудь «Сестричка Бетти», фильм американский, допустим, режиссера Нила Лабута, очень странное кино, при этом в котором снялись Морган Фриман, Рене Зельвегер, но при этом фильм абсолютно безумный, то есть где Рене Зельвегер, она... в общем, поскольку она безумие просто источает иногда.
Вот, и она здесь просто, абсолютно не напрягаясь, прямо на экране к концу сюжета сходит с ума. Потому что она ищет там телевизионного героя, считая, что это настоящий человек, и она хочет с ним, в общем, влюбилась в него, да, и там, ну, такой, то есть какие-то безумные достаточно... Слухай, ну, цікаво. Малоизвестные, да. То бок, спочатку ты нешта распавядзеш, потым глядзіце кино, Да. и потым А потом идет обсуждение, да. Потом идет обсуждение, потому что, ну, хорошо, я сейчас начну продажную как бы сторону моей презентации. Допустим, поскольку мне кажется, что вот для нас, условно для иммигрантов, очень важно высказаться по поводу какой-то вот такой вот интересной, в общем, достаточно ненапряжной. То есть это такой и утешитель, с одной стороны, и, с другой стороны, возможность высказаться на тему, потому что там глуп или умен главный герой, насколько он, ну, скажем, отражает, ну, или насколько он правильно ведет в каком-то конфликте, насколько этот фильм мизогинный, насколько этот фильм, ну, например, последний фильм «Предложение» Хилкоута был австралийский, ну, достаточно жесткий, по сценарию Ника Кейва. И, да, и вот это был единственный отход от правил, потому что это фильм жестокий. Там все как-то или морально убиты, или убиты физически, то есть к концу фильма. Вот, и... Тем не менее, там есть момент, что мужчины ведут себя как-то, женщина ведет себя абсолютно отдельным образом. И сегодня вот, ну, вот этот сенсор такой феминистический, он очень чутко отлавливает вот, ну, вот этот момент такой избыточной маскулинности, стереотипизации, мизогинности и вот этих вот моментов. А аудитория, якая до вас прыходзіць, яна падрыхтаваная да вось гэтых тэрмінаў і разумення таго, што ці гэта ўсё ж такі трэба кожны раз распавядаць, что такое, там, например, мизогиния, что такое мускулинность. Словничек невеликий. Нет, мы не даем такого. Тот, кто подрыхтованы, тот, собственно, эти слова использует. А тот, кто на более человеческом, таком повседневном уровне воспринимает это, тот более непосредственной реакцией делится, и мы выслушаем, потому что иногда очень необычные бывают варианты. Я сейчас не вспомню, к сожалению, самых оригинальных трактовок, но, безусловно, мы друг друга обогащаем именно пониманием фильма. А в последнее время стали приходить профессионалы, там, например, актеры, актрисы, там Марина Карпова появлялась, скажем, аниматор, режиссер, Оля Короленок, актриса, Андрей Савченко, режиссер театральный. То есть так получилось, что у меня вдруг неожиданно какой-то даже экспертный пул сложился. То есть людей... Они так само выказываются. Да, которых я, ну, скажем, отдельно прошу высказаться, потому что они более профессионально, естественно, видят этот фильм, понимают, грубо говоря, где актер пережал, где не пережал, где еще что-то. Да. То есть, ну, короче, вот и, то есть, ну, вот масса слоев вскрывается. Мы так разумеем, ты там не спяваешь. Нет, ничего не делаю. Гитары. Нет. Але ж гитара есть сегодня у нас у студии. В кустах, да. А мы заўсёды з задавальненнем слухаем спадара Пукста ці Георгія Добро. Хто зараз будзе спяваць? Пукст. Калі ласка, Так, просим. где гитара? А ты не чапай, бо лясне. Ой, не чапай. Это сигнал не для тебе. Так, а ты хочеш сам сыграць? Да. Дзяніска, можа, не трэба? Мы уже чулі, як ты на дуде іграеш. Нам не спадабалася. Спасибо огромное. Я дапамагаю, каб усё было прыгожа. Добра, прыгожа. Яны робяць прыгожа. Можа, музыка сам уже зможа зрабіць? Мне падаецца, ён Спасибо, разумее. Денис. Это просто чрезвычайно лестно. Ох. Огромный почет и уважение, да, который я испытал. Тем не менее, не... Але ж не працуе. Не Дзяніс, працуе. гэта ўсё за цябе. Так. О! Оп. О, боже мой, там что? Ого, так. Патрымай. Ці так нельга? Не. Я буду трымаць. Я так са слухаўкамі раблю, калі яны не працуюць, я так сама трымаю. Слушайте. Не. Дайте-ка. Ага. А калісьці вы бачылі всё такое? Так працуе. Але так не нет. працуе. Рок-н-ролл. Как же так получилось? Ну, будете петь, спяваць нам будете тады акустычна, калі гэта магчыма.
Мы вам подможем, Нек. Слушайте, Так. это, конечно, адский кошмар. Все, не працуе. Давай, Інструмент не я працуе. потримаю мікрафон. Ты играй. Не, яна так не грае. Не получится. Ну все, Ось тады так. працягваем. Дзяніс, пой песню. Кошмар. Это кошмар. Слушайте, было же все хорошо. Было. Але калі падтрымаць, я ведаю, ёсць такая штука. Ладно. Я Давай, так называю Джек. Попробуй. І міні-Джек. Нет. Так. Ось так. Ок. Грай так. Спасибо. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Тебя. Ты увидишь меня на Луне, потому что без тебя мне... Я люблю тебя. Я люблю тебя. Тебя? Яго зусім. Ты ползи ко мне на спине, потому что без тебя... Тут, знаете, мы часто с друзьями... Все, Дзяніс. Спасибо. Thank you. Thank you. Сергей Пукст, Дзяніс Дудзінскі, ну так само. Спасибо. Спасибо огромное. Самого Денис. Пукста. Это была песня про каханье. Про каханье. Дякую, великий. Это настоящая энергия распада, дорогие друзья. И Спасибо. полураспада. Да. Дякую, великий. Полураспада и распада вообще. А у меня нема слов. Сергей Пукст у нас. Спасибо. Спасибо большое. Дякую, великий. Дякую, великий. А мы працягваем. Что у нас там будет? Другая палова ліпеня і жнівень – гэта у Брюсселі традыцыйны час адпачынку. Еўрапарламент фактычна спыняе сваю працу. Рада еўразвязу не праводзіць ніякіх паседжанняў, а мы працуем. Звязу амаль цалкам засынае. Так, і менавіта гэты перыяд у журналісцкім асяроддзі атрымаў назву «Сезон агуркоў». Ось так. Працягваем, давайте паглядзім. Комкомер сезон, комкомер тейт, сезон огурков або час огурков. Так журналисты ў Бельгіі і Нідерландах называюць летні перыяд, калі важных навінаў становіцца значна менш. Звычайна з сярэдзіны ліпеня да канца жніўня, калі шмат якія еўрапейскія інстытуты працуюць у запаволеным рэжыме або проста закрываюцца, а палітыкі і чыноўнікі раз'язджаюцца ў адпачынкі. Паводле адной з версій, гэты журналісцкі выраз прыйшоў у нідерландскую мову з нямецкага «Зауэргуркенцайт», што перакладаецца як «час кіслых агуркоў». У Нямецчыне гэты выраз вядомы яшчэ з канца 18 стагоддзя. Лічылася, што напрыканцы лета у нямецкіх рамеснікаў і гандляроў працы амаль не заставалася, таму ім даводзілася харчавацца самай таннай ежай, у тым ліку кіслымі агуркамі. Пазней гэты выраз замацаваўся і ў журналістыцы, дзе стаў азначаць перыяд дэфіцыту навінаў, літаральна навінавае зацішша. Пра тое, якія тэмы прыходзяць на замену вялікай палітыцы ў Брюсселі, мы спыталі ў нашых калег падчас ліпеньскага апошняга перад пачаткам сезону агуркоў саміту міністраў замежных справаў краінаў чальцоў Еўразвязу.
Адным з агуркоў можа быць падзея, якая адбываецца толькі ўлетку і не звязана непасрэдна з працай структураў еўразвязу ў Брусэлі. Напрыклад, у прыморскім мястэчку Оздеркінге праходзіць фестываль крэветак. Гэта добрая нагода глыбей паказаць мясцовую культурную спадчыну і зрабіць вечна зялёны матэрыял, які потым можна выкарыстоўваць у розных праграмах. Цяпер гэта можа быць, напрыклад, спякота, высокая тэмпература паветра ў Бельгіі. Думаю, будзе вельмі цікава паказаць нашай аўдыторыі, як людзі ў Бельгіі спраўляюцца з такой незвычайнай для іх спёкаю. Таксама вельмі цікавая тэма футбол і ўвогуле тое, як мясцовыя жыхары сочаць за гульнямі зборнай Бельгіі. Дзе яны глядзяць матчы, як святкуюць перамогі ці, наадварот, перажываюць паразу. Яшчэ гэта могуць быць нейкія культурныя падзеі ў Брусэлі. І, вядома, можна выехаць і за межы сталіцы і паказаць, напрыклад, турыстычны сезон у Бруге ці Антверпене. Аднак не ўсе журналісты ў Брусэлі могуць успрымаць сезон агуркоў з лёгкай усмешкаю. Нашы калегі з Украіны, напрыклад, сёння жывуць і працуюць у зусім іншых рэаліях. Магу сказаць, што для украінскай журналістыкі не існуе такога паняцця, як сезон агуркоў або сезон адпачынкаў, бо, на жаль, наша краіна застаецца пад расійскімі атакамі. Кожны дзень працягваюцца расійскія злачынствы, абстрэлы ўкраінскай тэрыторыі. Таму для мяне, як для корэспандэнткі ў Брусэлі, усё адно трэба рэагаваць на кожную падзею, трэба прыцягваць да гэтага ўвагу як еўрапейскіх, так і амерыканскіх службоўцаў. Самыя лепшыя моманты нашага эфіру, калі у ім з'яўляецца Андруша, наш любімы. Андруша, як ты там? Прывітанне, калегі. Калегі, я цудоўна, і паціху прачынаецца наша намётавае мястэчка. Але што тады паробім, пакуль чакаем, калі прачнуцца ўсе, пачытаем нашыя каментары нашых шаноўных гледачоў. Мы сёння запыталі, якая галоўная падзея лета для нашых беларусаў шаноўных. Пішуць, што прыкол, сёння тутака і славянскі базар, як дзве Беларусі, сімвалічна, што даты сёлета супалі. Сапраўды гэта вельмі дзіўна. Цяпер пройдземся трошкі па гумары. Улетку ў мяне вельмі нізкая прадуктыўнасць, бо мяне 11 гадоў вучылі ўлетку нічога не рабіць. Но тут все мы такія, кагосьці можа толькі 9, можа кагосьці 9 гадоў толькі вучылі. Галоўная падзея кожнага лета гэта войны паміж тымі, каму горача і каму дзьме. Дарэчы, каментар даволі актуальны для сённяшняй тутакі, таму што учора была страшэнная гарачня, сёння раніцай была страшэнная гарачня, але неўзабаве мы тут чакаем дождж, які 100% нам нічога не сапсуе, а толькі дапаможа троху, як бы мовіць, асвяжыцца. Ну і, калегі, паколькі я вам все-таки анансаваў раней, што хтосьці, хто першы пойдзе па каву, хтось першы будзе прачынацца, таго мы паклічам з вами пагаварыць, і вы не паверыце, першым, каго мы сустрэлі, гэта галоўны дарадца Святланы Ціхановскай. Шановны Франак Вячорка. Франачак, вітаю цябе, як твае справы, распавядзі, як табе тутака. Добрага ранку, вітаю ўсіх гледачоў Белсату. Ну, правялі ночу на намётавым мястэчку, было свеженька, мінулыя гады было халаднавата. Я памятаю, застудзіўся, а сёлета было вельмі цывільна. Всю ноч на фоне спявалі беларускія песні, пачынаючы там ад НРМ «Тры чарапахі», заканчваючы сучаснымі «Нізкі» з іншымі, і быў такі вельмі прыемны фон для сну, і ўвогуле атмасфера цудоўная, кожны год фестываль мяняецца і набывае нейкія новыя формы, і я бачу, што арганізатары эксперыментуюць. Так, хіба ты, напэўна, быў і ранейшы у прародзіча тутакі на басовішчах. Распавядзі, ці бачыш такія адрозненні, ці штосьці можа лучыць гэта ўсё ў адно такое цэлае, ўсе гэты два фестывалі? Ой, давно гэта было. Ну, я думаю, што 2003-2004 год першы раз быў на басовішчы. Мне было гадоў 15-16 тады. Тут самі выступалі, у нас быў ліцэйскі гурт, мы запісвалі ліцэйскія альбомы, потым з Вінцэнтам рабілі таксама некаторыя праекты, і кожны год на басовішчы быў конкурс. Цяпер конкурсу няма, але гэтая музычная традыцыя працягваецца. Безумоўна, басовішча было з такім фокусам на рок, на беларускую музычную культуру, тут больш на такі актывізм, грамадзянскую супольнасць, тут шмат лекцыяў, заняткаў. На басовішчы гэта не было. Там на басовішчы паўдня ўсе адсыпаюцца, другую палову дня ўсе адпачываюць, размаўляюць, п'юць, і ўвечары слухаюць канцэрт. Тут увесь дзень усе нібыта працуюць, навучаюць адно аднога. Тут была вакол тых дрэваў учора вечарам такая шыльдачка «Мужчынская тэрапія» ці псіхатэрапія, і карацей сабралася 15-20 хлапцоў, розных студэнтаў, старэйшага таксама веку, і паміж сабой дзяліліся нейкімі болямі ці абмяркоўвалі пляны. Ну, вельмі забаўна. Ты не прымаў у гэтым удзел, толькі паглядзеў? Ну, я паглядзеў, паслухаў, там адзін хлопец коміксы малюе беларускія, другі хлопец займаецца, стварае суполку ў Любліне беларускіх студэнтаў, распавядаюць пра праблемы, усе апынуліся ў выгнанні, таму праблемы з аднаго боку падобныя, з іншага боку розныя, таму што ўсе ў розных гарадах. Безумоўна, мяне не прабачаць нашыя гледачы, калі все-таки побач са мной галоўны дарадца Святлана Ціхановская, палітык, мушу задаць таксама і сур'ёзнае пытанне адно. Вось акурат 4 жніўня неўзабаве ва ўкраіне абострыцца
гэта праблема атрымання відаў на жыхарства. То бок беларусы з пратэрмінаванымі пашпартамі не змогуць падаць дакумент, ну і фактычна яны хіба застануцца без легалізацыі перад даволі сур'ёзным пытаннем. Ці ёсць у офіса некае бачанне вырашэння вось гэтага палітычнага развязання? Мо нейкія крокі ўжо зробленыя? Распавядзі нам, калі ласка. Гэта самая вялікая праблема цяпер для беларусаў ва ўкраіне, якая кране мінімум 3000 чалавек. Сапраўды ім трэба абнавіць посведкі пасведчання дазволу на жыхарства. Раней прызнаваліся патэрмінаваныя дазволы на жыхарства, зараз трэба абнаўляць немагчыма, таму што пашпартоў у беларусаў няма і аднавіць пашпарты немагчыма. Такая пастка прававая. Гэта кранулася ва ўкраіне не толькі беларусаў, гэта кранулася таксама і чэчэнаў, і расейцаў, і тых, хто дапамагае ўкраіне. І украінскія дэпутаты, украінскія чыноўнікі не ведаюць пра гэта. Але цяпер Украіна сама апынулася ў крызісе. Літаральна вось учора, пазаўчора таксама з украінцамі размаўлялі, ім проста урад памяняўся, новы міністр унутраных справаў, дэпутаты з групаў парламенцкіх сыходзяць. Просто вось гэтая праблема наклалася на ўнутраныя украінскія праблемы досыць цяжка. Дзякуй вялікі, шановнае гаспадарство, на жаль, няма часу ўжо. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Да пабачэння. А мы таксама, мы чакаем Андрушу ўжо тут, а вас заўтра ў эфіры «Раніцы з Белсатам». Пакуль. Публіка інтэрвізіі прысудзіла сваю ўзнагароду за Сопат-77 Марылі Радовіч. Яшчэ ў маладосці яна зрабілася легендаю. І ўжо больш за 50 гадоў застаецца каралеваю польскай